Ой, Господи. Вайнілович вельми любив землю, Батьківщину, і його тепер родовые могилки окаляют такие поли збожины, колосистые и будучие. И ось вокруг родовых могилок, Боже мой, так його воля, любов до Бога і батьківщини. Вітаємо вас, Боже, якими розними шляхами нам довелося їхати. Вітаю вас сердечно, покутники ви сьогодні наші. Ми вас теж. Вітаю, брат, на этом посвященном месте. Один зажгли. Палець. Да, сейчас я Завтра запалю. Ну, завтра душ уже? Да. Здесь вы в школе доложили. Игорь, туда? Держи. Ага. Так, Ровненько щас. только держи. Ага, не плати. Так, это хорошо. Так хотів Бог, щоб ми сьогодні эту дату святой пам'яті 20 років тому, коли в сусідній Бидгощі останки нашого священника вернуться на батьківщину. І ось сьогодні ми бачимо, як 20 років тому, 11 червня, Мінськ зустрічає свого брата, сина, дитя Білорусі, чоловіка, який все своє життя присвятив народу, землі і добробиту будучині. І сьогодні цей день ми з різних причин реставрації їм побудованого костьола святих Симона і Олени. До його поховальні, саркофагу неможливо підійти. Але тут, на цих родових могилках, де спочивають його діти, Оленка і Симон, де спочивають його дяди і прадіди, родичі Вайніловичів. Тут ми схиляємо чоло перед цим заслуженим чоловіком від ім'я всього нашого народу, тих предків, які з ним жили і працювали, радувалися і терпіли, і які, напевно, сьогодні з небесів взираються в цей миг, хвилину, тут, на цьому кургані, де ми читаємо пам'яті роду слуги Божого Едварда Вайніловича, його герб
Його пам'ять і Божа благослови праз Його заступництво всім нам, нашому поколенню, будучині нашого народу і нашої землі. І тому пойдемо до Богородиці, до крижов православного і католицького, щоб подякувати Богу за такого чоловіка, за таку особу. Да, сейчас посмотрим. Так. Підніматися будемо. А і сюди ж можна б і поставити другого. Просим заступництва Богородицы, Матери Найсвятейшей, над этой землею, над нашей країною, нашим народом, как под опекою святых знаков крижов Христового, терпения, покутов, как мы с Божьим благословением крочили далей по житті. Ойче наш, который есть у небе, святися ім'я Твое, вітай, Мария, Повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. як нас тепер і завсюди, і на віки вічні. Амінь. Нехай буде вшанований і освячений гетиш. Мocою Твоєю і молитвою Костела, Збавитель наш, праз муку і смерть Твою, крив став для нас знаком збавлення. В этом знаку наша перемога. Твоим крижем, Божа, мы позначенные, и, жадаючи быть при Тебе, несем штоденно свой криж и хочем брать приклад с Тебе. Благословление Бога Всемогутного, Отца и Сына, и Духа Святого, нехай сиде на эти могилки и одарає життям вічним всіх, Божа, хто на Тебе сподяється. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молитвы наши, не от усякой злой пригоды, выбавляй нас за все. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша. Сыном Своим нас полякай, Сыну Своему нас поручай, Сыну Своему нас отдавай. Молися за нас, Святая Богородица. Как Ставися ставися мы годними годными обіцянням обіцянню Христу. Христу. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Дякую вам за прибиття, шановному ксьонзу Дмитрію Іванову, пробащу з Клецька, пані Тануці, Матулія є, шановна, які прибили
за гэтую памяць, бо гэта зроблена таксама вашымі рукамі. Тут все супольна разам, якія дапамагалі, працавалі. Гэтыя дубочкі былі в рост наш, мы іх пакінулі такія, і глядзіце, на працягоне поўных 20 гадоў, паглядзіце, якія, як мы выраслі, дай Боже. А яны былі ніжэйшыя на многа крыжоў. Да. Ніжэйшыя, Так. ніжэйшыя. І таму дзякуем добраму Богу. І, шаноўныя, сёння так спаўняецца гэтая дата, што Вайніловіч вярнуўся на бацькаўшчыну. Вярнуўся менавіта паводле сваёй волі і просьбы. І зноў такі, тут хочацца паўторыць, так хацеў Бог. І ён вярнуўся да сваёй святыні, а перад гэтым 2 гады таму, перад яго вяртаннем, былі прывезены з Быдгашчы жменька зямлі. І карась дзеецца. Так, і тут дзеткі, тут Аленкі і Сымона магілачкі былі, пані, памятаеце, все яшчэ раскопаныя і так далее. Так. А так, вось з гэтага кургана, вось там быў двор, велічны двор Вайніловіча. І Вайніловіч, якога мы так шаноўваем, які аб'явіўся для нас гэтай добрай волі, Божай волі, што прызнаў святы касцёл паўсюдны яго як слуга Божий. І таму сёння мы з вялікай такой духоўнай радасцю хацелі бы некалькі слоў ад вас пачуць вдзячнасці, бо ідзе працэс беатыфікацыі, ідзе менавіта пастаянная малітва ў многіх касцёлах. Як памятаю, пару гадоў у Клецку, як мы былі, як таксама на імшы урачыстай, калі людзі сказалі пасля нават на прыватнай размове, што так, мы наколькі можна ведаем, памятаем, і сапраўды гэта чалавек, які в нашых сэрцах, нашай памяці і так далее. Таму, шаноўны ксёндз Дмітрый, калі ласка, хоць некалькі слоў, конечно, этой інтэнцыі. З юнага ўзросту хадзіў я ў чырвоны касцёл, быў там міністрантам, рыхтаваўся да святарства. І, канешне, Эдвард Вайніловіч меў вялікі ўплыў, канешне, на маю фармацыю. Шмат я цікавіўся, чытаў пра яго жыццё, пра хто такія былі Сымон і Алена, у гонар заступнікаў, якіх быў асвечаны чырвоны касцёл, гэтая святыня, цудоўная, прыгожая у цэнтры Мінска. Ну, а цяпер, канешне, я служу у Клецку, гэта, можна сказаць, малая айчына Эдварда Вайніловіча, і таксама гэтае прозвішча, гэтае імя заўсёды на слуху у мяне. Вось, канешне, гэта быў сапраўды вельмі таленавіты чалавек, цнатлівы, сем'янін, як мы кажам, добры бацька і, канешне, таксама дзяржаўны дзеяч, вельмі гаспадарлівы. Ну, шмат было зроблена на гэтых землях, дзе ягоная малая радзіма, як мы кажам. Вось, ну і чакаем, молімся Богу, каб гэты працэс праслаўлення гэтага чалавека дастойнага як мага хутчэй, пазітыўна, добра закончыўся. Чакаем на гэта і молімся, просім пана Бога. Шаноўная пані Данута, калі ласка. Трэба заўсёды помніць, па якіх ты ходзіш сцежках, бо па гэтых сцежках хадзілі тыя, якімі мы на сённяшні дзень ганарымся. Ганарымся маці, ганарымся бацькам, ганарымся сваім акружэннем і ганарымся, безумоўна, велічнымі людзьмі на тэрыторыі Беларусі. Адно з такіх імя гэта, безумоўна, Эдвард Вайніловіч, за якога мы молімся і просім Бога, каб увесь працэс, які сёння ідзе па яго імя, заўсёды быў на першым месцы. І прыйшоў час, калі б гэта
збылося. Дзяржаўны дзеяч, палітычны дзеяч, блізкі сябар Сталыпіна застаўся на беларускіх землях. Не адышоў ад свайго роднага краю, хаця ў яго былі, безумоўна, такія добрыя прапановы. Астаўся менавіта на гэтай зямлі. Гэта і Копальскія сцежкі, гэта і Нясвіжскія, і Мірскія, і Навагродскія, і Клецкія, у якім ён заснаваў пазыкова-ашчаднае таварыства. Вось гэту касу, дзе маглі ўзяць крэдыт вольныя людзі і сяляне, якія вялікіх грошай, каб аддаваць пазыку, не мелі. Таму Эдвард Вайніловіч быў у іх першым даведнікам. І калі хтосьці не мог заплаціць грошы, ён заўсёды іх пакрываў з асабістых расходаў. Гай заўсёды будзе светлае імя. Гай будзе так, што нашы дзеці, тыя, хто прыйдзе за намі, будуць помніць аб сваіх дзяржаўных дзеячах, аб сваіх выдатных палітычных, навуковых, культурных прадстаўнікоў і не будзем забываць сцежкамі, каго мы ходзім, таму што мы ідзём і па той сцежцы, дзе хадзіў велічны чалавек, імя якому Эдвард Вайніловіч. Матуля. Я ведаю толькі адно, што як будаваў ён касцёл, ён таксама будаваў цэркву. І першае, што ў нашай Клецкай раёне ёсць, гэта у Кунцэвшчыне царква. І каля гэтай царквы пабудаваў каплічку. І нікому не прыходзіла ў голову, чаму пабудавана тут каплічка і чаму там пан Езус у поўным росце. А потым, як было на 2 августа свята вялікае ў Кунцэвшчыне, мы жылі недалёка через лес, мы былі ўсё время там, у гэтай царкве, былі з гэтымі людзьмі, заўсёды хацелася занесці, хто-то сидзеў, ну так называліся жабракоў, каб якуюсь капеечку ім палажыць, так выхоўвалі нас бацькі. І кажа мой татусь: людзі, вы ўсё ходзіце і пытаецеся, чаму тут капліца гэта і пан Езус увесь рост. Ён сказаў ім: цэркаў пабудаваў я святого Григорія, гэта цэркаўку, і зрабіў да католікаў гэту каплічку, у якой пан Езус. І цяпер людзі знаюць, даўно ўжо знаюць яго, і прыходзяць, і ўсе, там много пахавана праваслаўных, католікаў на том, і нашы родныя там таксама пахаваныя ёсць, і вулькі, і стрыкі, ну ўсе, і дваюродныя сёстры, і браты. І калі прыходзяць туды людзі, усе звяртаюцца да цэркаўкі і звяртаюцца да гэтай фігуры пана Езуса. Поэтому трэба памятаць гэтага добрага, мілага чалавека, які будаваў цэркві, будаваў касцёлы, які так стараўся, каб усё было. А ўзяць Макрану, які там косцёл быў, якая цэркаў, якія будынкі, які маёнтак, у які я у 6 класе прасіла у багатага чалавека ровара, каб паехаць у Макраны, бо ў той школе, там была школа ў том маёнтку, кніжкі былі, а ў нас іх не хапала. І дзеткі, якія жылі разам у Кунцэвшчыне Макранах, яны прыходзілі групкамі, я ж адна ў Смалічах цераз дарогу. Я купляла там кніжачкі, потому што трэба было хадзіць у школу і вучыцца. Усе мясціначкі памятаю, з маленства, з маленства, з маленства. І аповяд маіх бацькоў, дзе нас учылі, дзе нам ставілі вялікую скамеечку. І ўсе маленькія станавіліся на калені. І што першае таты спамінаў, гэта Вайніловічаў Кунцэвшчыны і Вайніловіча Эдварда. І прыводзіў нам прыклады і гаварыў: дзеці, памятайце, не дзяліце людзей на расы. Усе людзі, якая б не была нацыянальнасць, гэта людзі. А добрыя кецкія ёсць сярод усіх нас. І я запамятала гэта, памятаюць мае сёння брат, яшчэ ёсць і сестра. І як сыдземся, то гаворым аб гэтым, памятаем вельмі, вельмі добра гэтыя словы. Так што хай Боженька
опікується нашим Едвардом Ваніловичем. Хай допомагає йому, хай допоможе закінчити цю начату справу, яку наш поважаний пралат Владислав почав, і коли вона закінчилася вельми добре. І всього найлепшого всім, хто зібрався сьогодні біля цього міста на гэтому. Дякую, пані. Дякую. Певна. І так само справа духовна, менавіта працесу беатифікаційного. І йде реставрація костьола, який побудував благословлений слуга Божий Едвард Ванілович. І певна, дай Боже, щоб всі святині Білорусі славили Бога. І сьогодні може повстане питання, чому 11-го відзначаємо пам'ять, що перевезені останки, а не 16-го його день для відходу у вічність. Так було заплановано, що ми привеземо його останки 16-го в костьол. І була така ідея, так як він відомий, Клецьк, Слуцьк, Несвіж, Копель, всі сторонки Барановичі до Гродна, до Польщі, Німеччини, далі Англії. І була розмова зі святарами, як тільки переїдемо межу, щоб не затриматися в Гродні зим на яких півдня, щоб прийшли люди привітати свого священника. Інші до Баранович, а тут уже амаль в кожному районі, щоб його привітали в святинях і потім приїхати 16-го в Мінськ. Але так як ця ідея розпалася, то тоді вже конкретно було визначено, і ми приїжджаємо якраз після межі, ночью, поздно ночью приїхали, і Ванілович увійшов в святиню, і там до раниці він пробував в костьолі Святих Симона і Олени. І з раниці вже урочистою процесією на площу головною, і тоді урочистий його вже уваход був до святині, набоженства перед костьолом, які були, і потім поховання тут, де цей саркофаг перед храмом. Тому духовно, шановні, ми всі єднаємося ці дні на нашій молитві. І певно, слава Богу, сьогодні Ванілович в таких ось цих буклетиках, молитвах, во многих костьолах святари моляться, люди пам'ятають. Тобто Ванілович приходить, бо саме головне, щоб на сьогоднішній день, як шановна пані сказала, що батьки навіть давали приклад його дітям, молоді, щоб він тривав у нас, в нашій пам'яті, в нашій молитві, був для нас, нашої землі, народу взором. І це вельми важливо для процесу дальнішого беатифікаційного. Тому я ще раз заохочую, бо кажу, буклетів много роздаємо, різних, які на відвороті молитва, до слуги Божого Едварда Ваніловича. І певно, він приходить до нас в наших молитвах, в наших добрих учинках і прикладі. Тому нехай добрий Бог благословить про його заступництво всьому нашому народу і особливо підростаючому поколенню, молодому поколенню. Тому я ще раз дякуємо доброму Богу за цю можливість сьогодні менавіта на цих родових могилках, тут, де він прожив все амаль своє життя. Бо опошніх некілька там, не 1,5 років, це вже сталого взросту, вже більш покути, але там він тулив дітей-сиротів.
по 200 чалавек штогод збіраў з вуліцаў і дабудаваў сірацінец, карміў, абмываў, вучыў, збіраў таксама 6 законных манашак, якія дапамагалі яму, навучалі дзяцей. І гэты дом ён трывае там Быдгошчы таксама, дзе пры ўваходзе галоўным такі горэльеф галоўкі хлопчыка і дзяўчынкі Сымона і Алены Быдгошчы. Так. Таму няхай добрый Бог благословіць, і мы дзякуем Богу за гэтыя хвіліны на гэтым сапраўды пашвенчаным і Божым месцы. Шчасці вам, Божа, і шчырае дзякуй. Наступным годзе, 27-м, Вайніловіча 180 год з дня яго нараджэння. І праз год, у 28-м годзе, 100 год з дня адыходу да Господа. Таму і ў наступным годзе запрашаю вас, але, шановний ксьондз Пробош Дмитрій, з парафіянамі. І я прибуду і з тими парафіянами, з усіми, бо в обличчі Войніловича для нас всі парафіяни, бо йде процес беатифікаційний. І, звісно, в 28-м годі, 100 год його одиходу до Господа, так само треба було б нам тут помолитися всім разом. Так що я вельми запрошую і до молитви в этой інтенції, і щоб ми не забили.